Добрый день, паважаныя тэлегледачы! Вас вітае тэлевізійны клуб «Адкуль мы родам» і я, яго вядучая Алена. Нашы карэспандэнты працягваюць папаўняць куфэрак нашчадкаў. І сёння з намі на сувязі журналісты Дамініка і Віолетта Руселевіч. Добрага дня, Віолетта! Прывітанне, Дамініка! Якой інфармацыяй пра сваіх продкаў вы можаце падзяліцца з нашымі тэлегледачамі? Вітаем вас, Алена! І нам вельмі терпіцца падзяліцца з вами цікавай інфармацыяй. Наша бабуля Генаэфа нам паведаміла, што ў мінулым ведаць свае карані было ледзь не свяшчэнным абавязкам кожнага чалавека, а веданне свайго роду да 7-га ці 11-га калена было звычайнай справай і лічылася правілам добрага тону. Генеалагічнае дрэва, мастацка аформленае ў рамачку, вісела на самым бачным месцы ў доме. Простыя людзі не мелі магчымасці складаць падобныя табліцы. У выніку многія людзі ведаюць свой род не далей дзеда або прадзеда. Мы сабралі звесткі аб сваіх продках да 5-га калена. Генеалагічнае дрэва аформілі ў рамачку. Наша сям'я нарадзілася 22 лістапада 2003 года. У датах нараджэння членаў сям'і ёсць цікавыя моманты. Я нарадзілася ў 1 месяц з татам, а я нарадзілася ў 1 месяц з мамай. У нашых знаменітых датах нараджэння супадаюць апошнія лічбы месяца і года. І я і Віолетта нарадзіліся ў пятніцу. Дамініка і тата нарадзіліся 25 числа. У мамы, таты і Дамінікі число нараджэння заканчиваецца на 5. Вось такая сямейная магія лічбаў атрымліваецца. Нашага тату, суседзі, сябры, знаёмыя прызываюць матрос, таму што нашага дзядулю Эдзіку прызываюць Марат за тое, што ён сапраўды служыў на Чарнаморскім флоце. Так, як у гарадскім пасёлку Радуль, наша прозвішча распаўсюджанае, нас адрозніваюць па дадзеных мянушках. Мы на гэта не скардзімся. Наша прозвішча мае польскае паходжанне – Русяловіч. Са старапольскага гэта слова абазначае русы, светлаволосы чалавек або выхадзец з Расіі і Украіны. Большая частка носьбітаў прозвішча Руселевіч адносіцца да польскай шляхты. Сустракаюцца з такім прозвішчам нават яўрэі. Гэта выхадцы з Польшы, Беларусі, Украіны. Існуе некалькі варыяцый прозвішча Руселевіч. Руселевіч, Русілевіч, Русілевіч. Гэта ўсё таму, што узніклі яны за адрозненне рускай і беларускіх моў. Мы склалі радавод па пяшы. Гэта значыць па бацькоўскай лініі. І па кудзелі, па мацярынскай лініі. Радзімай нашай продкаў па бацькоўскай лініі з'яўляецца вёска Дубінцы, вёска Смільгіні і вёска Бартэшышкі Радонскага, цяпер Воронскага района. А продкі па мацярынскай лініі паходзяць з вёскі Сцеркава, Пермскага сельскага савета, з вёскі Плясавічы, вёскі Сухвальні, Дубровіцкага сельскага савета, Лідскага района Гродзенскай вобласці, з вёскі Сцігані і Ільскага района Гродзенскай вобласці. У нашай сям'і, паважаныя тэлегледачы, нават ёсць родавы герб. Вось як ён выглядае. Дарэчы, родавы герб не толькі спадчынны знак. У ім як бы закадзіравана біяграфія цэлай сям'і. Ён своеасаблівая энцыклапедыя. Першыя гербы займелі рыцары. Шлем і забрала закрывалі твар ваяра, а герб на шчыце абазначаў, хто ён. Гербы выбіралі сабе уплывовыя людзі, магнаты, князі. Так дайшла чарга і да доробных уладароў зямлі, да панства. Геральдычны знак можна было набыць, атрымаць у спадчыну, як падарунак, узнагароду. Так і здаралася, што адным і тым жа гербам карысталіся розныя сямейныя роды. Цудоўным радам нам герб дастаўся у спадчыну. А як вам удалося аднавіць ваш родавы герб? А дапамог нам аднавіць герб Юндзіл Віктор Емельянович, адміністратар веб-дызайнер сайта нашадкі.ком. Аповед пра наш давод можна доўга працягваць, аднак гэта матэрыял для наступных перадач. Мы можам упэўнена сказаць, што нашы родзічы вельмі дружныя. У цяжкую хвіліну заўсёды падтрымаюць словам і справам. Вялікае дзякуй вам за вельмі цікавую інфармацыю.
Спадзяюся, што і ў будучым куфэрак нашчадкаў будзе папаўняцца новымі звесткамі. А я, вядучая Алена, развітваюся з вами, каб у хуткім часе зноў сказаць прывітанне у эфіры тэлевізійны клуб «Адкуль мы родам». Бывайце, да новых сустрэч!